Вітаю, шановныя калегі, дарагія сябры. Сёння мы, як заўсёды, у інтэрнэце, онлайн, на прасторы польскай культуры гаворым пра польскую літаратуру, пра яе перакладчыкаў, наводзім масты між нашай беларускай культурай і польскай. І сённяшні герой адзін з патронаў урачыста як бы абвешчаны польскім урадам, адзін з патронаў 25-го года, пісьменнік, літаратар, чые тытулы і іпастасі занялі шмат часу, калі пералічваць усё. Ён пражыў доўгае жыццё, і ягонае жыццё было цэлай эпохай, а можа і некалькімі эпохамі, якія змянялі адну адну і у чымсьці пярэчылі адна адной. Вось я возьму у рукі адно з фундаментальных даследаванняў і адначасова вельмі сімпатычная кніга пра нашага сённяшняга героя. Героя завуць Антоні Сланімскі. Ці, у прынцыпе, каб не імкненне да карэктнасці ў перадачы імёнаў, так як яны гучаць на мове арыгіналу, мы б маглі б смела яго і слонімскім назваць, бо этымалогія прозвішча такая. Ён, безумоўна, нашчадак нашых беларускіх габрэяў, чалавек, які ўпісаўся ў польскую міжваенную, гаворка пра 20-е стагоддзя, ваенную, гаворка пра другую сусветную вайну, пасляваенную культуру, чалавек, які пабачыў другую рэч паспалітую, чалавек, які пакаштаваў хлеб, горкі хлеб выгнання, 12 год жыў і спрабаваў тварыць без радзімы, то бок носячы сваю радзіму з сабою. Чалавек, які вельмі не маладым, на 6-м дзесятку наважыўся вярнуцца не абы куды, вярнуцца ў сацыялістычную Польшчу, тады, калі думка пра гэтае падзяляла польскае грамадства, калі, зрэшты, што я вам, беларускія сябры, кажу, усе мы ведаем гэтыя сцены, муры, жалезныя заслоны, ўсё, што нас падзяляе. Так вось, Антоні Сланімскі наважыўся пасля доўгіх гадоў выгнання вярнуцца ў ПРЛ, у ПНР, думаючы, што зможа гуляць па сваіх правілах. А як атрымалася, мы пабачым. Чалавек, які заплаціў за свой выбар, але чалавек, які здолеў рэалізавацца, скажем так, і у сваёй баемнай артыстычнай маладосці, і у гады выгнання, і у гады, калі сутыкаўся з цэнзурай, самацэнзурай, прыгнётам, уціскам зверху на прадмет, што пісаць, як пісаць, што пісьменнікі абавязаны дзяржаве, партыі, уладзе. Урэшце рэшт, па самым вялікім рахунку, застаўся сабою і рэалізаваў сваю мару быць карысным, быць патрэбным людзям тут і цяпер. Таму не выпадкова, што Антонія Сланімскага можна назваць не проста выбітным паэтам, віртуозным паэтам, не проста знакавым празаікам, драматургам, публіцыстам ва ўсіх магчымых яго іпастасях, калумністам, рэпартажыстам, потым мемуарыстам, пражыўшы больш за 80 гадоў і захаваўшы бліскучы розум
і памяць можна сабе дазволіць гэту раскошу. Сланімскі пры ўсёй спрэчнасці, правакатыўнасці, неадназначнасці сваёй пазіцыі урэшце рэшт застаўся маральным аўтарытэтам. Урэшце рэшт застаўся чалавекам, які фармаваў грамадскую думку по-рознаму, у розныя эпохі, але нейкая паслядоўнасць ва ўсім гэтым была. Чалавек, які моцна мяняўся і адначасова штосьці найважнейшае для сябе захоўваў нязменна, штосьці найпрынцыповейшае. Вось жа мы пагаворым пра Сланімскага як ліберала, у той час, калі левыя ввели ідэалагічную барацьбу адпаведна з кансерватарамі, з нацыяналістамі рознага пашыбу. Чалавек, які назіраў нараджэнне фашызму як у суседніх краінах. Ведаем пра нямецкі нацызм, мы ведаем пра італьянскі нацызм, але назіраў і згушчэнне польскага нацыяналізму і біў у публіцыстычныя званы, правакаваў, высмеиваў. Чалавек, які у чымсьці фундаментальным быў вучнем, мне здаецца, асветніцтва, найлепшых тэзаў 18 стагоддзя. Ён мог бы, як Вальтэр, таксама казаць не толькі пра літаратурныя дасягненні, але менавіта пра магчымасці уплыву на бягучую вось тут і цяпер грамадскую свядомасць, змяняў гэтую свядомасць, уплыў, дыялагізаваў з уладаю, гэта значыць не толькі жыў пад ейную дыктоўку, але і спрабаваў дзеля сябе, дзеля іншых, дзеля сваіх калегаў, літаратараў пашыраць прастору свабоды у самыя непростыя і ў самыя цёмныя часы. Таму усе сённяшнія размовы, яны не проста пра нейкую іншую, хоць і блізкую нам літаратуру, а пра вельмі актуальныя рэчы для нас, што жывуць падзеленыя выгнаннем, што жывуць у часы блізкай вайны і далейшых жахлівых пагрозаў. Ці пакінуў Сланімскі нейкія рэцэпты? Безумоўна, дазволю сабе некалькі афарызмаў, з якіх і пачну. Сланімскі не пісаў афарызмы так, як адзін з ягоных вучняў Станіслаў Ежелец, проста кнігамі афарызмаў. Ён нараджаў іх у дыалогах, у кавярнях, у сваіх рэпартажах і ў сваіх як бы калонках. Ён выпраменьваў гэта проста у стыхі дыалогу, у жывой гутарцы, маючы захопленых слухачоў. А слухачы, чытачы, гэта тое, на чым яму залежала, чаго ён прагнуў. Ягоны вучань не абы хто, а потым галоўны рэдактар газеты «Выборчая», адзін з лідараў салідарнасці. Адам Міхнік казаў пра гэтае пакаленне Сланімскага. Ягоная бяда, але і перавага была ў тым, што ён не пісаў у шуфляду, у стол. У шуфляду пісалі старэйшыя літаратары, выхаваныя як бы разборамі, падзеламі Рэчы Паспалітай. У шуфляду умелі пісаць маладзейшыя ад яго паэты, літаратары, дысідэнты, выхаваныя непростымі часамі сталінізму. Антоні Сланімскі быў дзіцём польскай незалежнасці і выхаваны маладосцю
незалежнасцю, з гэтай незалежнасцю ён патрабаваў трыбуны, ён патрабаваў кантакту і зваротнай сувязі тут і цяпер. Але пра афарызм. Вось жа, здаецца, універсальны рэцэпт. Если не веш, як належыще в якій ситуації заховуч, на всякий випадок заховуйще прызвоіць. Калі ты не ведаеш, як трэба паводзіць сябе ў нейкай сітуацыі, на всякі выпадак паводзь сябе прыстойна. Кажуць, што гэты афарызм дастаўся пісьменніку яшчэ ад бацькі, але ён пранёс яго праз жыццё. А вось афарызм перакананага пацыфіста. Вельмі лёгка быць пацыфістам у мірныя утульныя часы. Паспрабуйце захаваць гэта у гады Халакосту, вялікай еўрапейскай сусветнай бойні. Менсо арматне матеш право głosу. Prosimy, żeby strzelać w niebo. Гарматнае мяса таксама мае права голасу. Просім, каб стралялі ў небо. А вось наступны уже просто выдае руку некалькіх гадоў, і так з такіх афарызмаў будуць складацца мыслі неўчасаныя, непрычасаныя думкі леса. Людзі малі бяром звыклі свой дужы чень за мяры сваёй вялікосці. Маленькія людзі звычайна прымаюць свой доўгі цень за меру сваёй велічы. Ну і, канешне, пра тое, дарэчна ці недарэчна у сур'ёзнай сітуацыі пачуццё гумару, іронія, правакацыя, парушэнне межаў. Усё гэта у Сланімскага ёсць. Брак пачуцця гумору не завжди є доводом поваги. Адсутнасць пачуцця гумару не заўсёды ёсць доказ сур'ёзнасці. І яшчэ адно. Довчіп є зброняў, але не належа караць за нелегальне пасяданне довчіпу. Дасціпнасць – гэта зброя, але не трэба караць за нелегальнае валоданне пачуццём гумару. Вось жа Сланімскі, пра якога ўжо у позні ягоны час у неспрыяльныя часы сацыялістычнай Польшчы прэм'ер-міністр тагачаснага польскага ўраду сказаў, што Польшчаю кіруюць тры палітычныя сілы: партыя, касцёл і Антоні Сланімскі. Вось жа з вуснаў апанентаў, а часам і ворагаў пачуць такое гэта шмат чаго вартае. Найкарацейшы, найафарыстычнейшы верш віртуознага Сланімскага ацытаваць я буду з найнавейшага яго выбранага, які з любоўю падрыхтаваў згаданы ўжо Адам Міхнік, чалавек, які у маладосці працаваў сакратаром жывога класіка Сланімскага, шмат чаму навучыўся у свайго мэтра, у свайго шэфа, як Міхнік казаў пра Сланімскага. Вось жа выбраная паэта сярод вершаў, якія распачынаюць чатырохрадкоўе бунт. Żeście me serce byli czym przeczule i że mam w słowach pasję oczywisto. W monarchii będę rewolucjonistą, a w republice będę wielbić króla. Гэтак сэрца дзівацкія паляць жаданні і дзівоснымі словамі вабяць здаля, што ўздымаць пры монархіях буду паўстань, а ў рэспубліцы абараняць караля. Гэтая здавалася б супярэчлівасць, але яна ёсць
унутранай нейкай прыродаю Сланімскага. Ён складаецца з нібыта іпастасяў, якія не ўжываліся б мірна у іншых творцах, а у ім абсалютна арганічна суіснуюць. Трэцяя кніжка, якой я сёння ўзброіваюся, гэта апошняе, што напісаў у жыцці Сланімскі, дарэчы, з дапамогай свайго сакратара Адама Міхніка. Гэта ягоны алфавіт успамінаў, якую я буду раз-пораз для вас цытаваць. Гісторыя, якая адбываецца у міжваеннай Варшаве, калі туды прыязджае літаратурная зорка, расійская літаратурная зорка срэбнага веку, паэт Канстанцін Бальмонт, які, як бывае часам у кавярнях, дазваляе сабе лішняга і ўжо у суцэльным алкагольным паўтрызненні так праводзіць камунікацыю, як бы так сумоўнічае з нашым паэтам. «Ты, гордый поляк, я тебя ненавижу!» — кричал ён на мяне, а па хвіліне роздуму, пяшчотна гледзячы ў вочы, шептаў: «Ты еврей, я тебя люблю». Пасля чаго, як бы на наступным коле адбывалася ўжо наадварот: «Ты, гордый поляк, я тебя люблю», і «Ты, еврей, я тебя ненавижу». Я нездарма згадаў п'янага расійскага класіка. У ідэнтычнасці Сланімскага шмат змяшаных, это як бы выбухоўка, рэчы польскія і рэчы габрэйскія. Адразу скажу, прадзед і дзед Сланімскага былі знакамітымі людзьмі, але належалі да яўрэйскай, да юдэйскай культуры. Ягоны бацька, вядомы у Варшаве доктар, лекар, ужо належаў да свядома належаў да польскай культуры, і Сланімскі лічыў сябе не польскамоўным еўрэем, а палякам габрэйскага паходжання, шанаваў сваю як бы гістарычную памяць сваіх габрэйскіх продкаў, але яму вілося заўсёды пра сучасную Польшчу, пра сучаснае грамадства, пра польскую свабоду і незалежнасць, пра польскія актуаліі. Сланімскі варшавянін, і большасць жыцця яго звязаная з Варшавай, з варшаўскімі артыстычнымі асяродкамі, найперш з варшаўскімі кавярнямі. Калі вось так прасуміраваць час, праведзены ім у кавярнях, магчыма, атрымаецца палова жыцця. Ён праседжваў там гадзінамі, сам, разам з сябрамі, прымаючы знакі захаплення і пашаны, калі быў ужо не абы кім, а фармаваў грамадскую думку. Прычым гэта адбывалася ў варшаўскіх кавярнях міжваенных, да вайны, у знакамітай цукерні Земянска, і гэта адбывалася ў 50-е, 60-е, 70-е гады у сацыялістычнай Варшаве, напрыклад, у кавярні «Піф», паньствовы інстытут выдаўнічы, літаратурны
літаратурная кавярня. І там у Сланімскага быў свой стол. У міжваенны час сваё паўпентра, так бы мовіць, свая горка, стол на ўзвышэнне быў у скамандрытаў, пра якіх варта б сказаць асобна. Сланімскі належаў да самай яскравай польскай літаратурнай групы у першай палове стагоддзя, да паэтычнай групы «Скамандр». Знакамітая пяцёрка, да якую часам далучалі шостага, сёмую і гэтак далей. Вядомы вам Юліан Тувім, адзін з лідараў «Скамандра», Ян Лехань, Казіміш Віжынскі, Ярослав Івашкевіч. Часам да скамандрытаў далучалі Марыю Паўлікоўскую, Яснажэўскую, Станіслава Балінскага. І не на апошніх ролях, часам проста гэта была першая ці другая скрыпка сярод скамандрытаў, гэта Антоній Сланімскі. Найперш чалавек, які звязваў сваю будучыню яшчэ юнаком з мастацтвам. Ён будзе маляваць неабыяк, таленавіта, але досыць рана вызначае свой шлях як быццё паэтам. І у маладога Сланімскага, будучага скамандрыта, даследчыкі адразу бачаць як бы дзве тэндэнцыі. Неокласічную з аднаго боку і іранічную з другога. Часам яго называюць паэтам-парнасцам. Ён наследуе французскія высокія парнаскія ўзоры ў 19 стагоддзі, узоры 19 стагоддзя, але часам яго называюць і паэтам-экспрэсіяністам, не ў сэнсе змрочнага ваеннага часу нямецкага экспрэсіянізму, а хутчэй у сэнсе іранічнага правакатыўнага выбуху. Гэта ўсё будзе у ім суіснаваць. Паэт віртуозны, паэт, які бліскуча валодае паэтычнай формай, паэт, які з часам праз вернасць гэтай формы сім тым пачынае ўспрымацца нават як творца старамодны. Але ніхто ніколі не сумняецца, што ён умее, валодае сваім рамяством, так бы мовіць. Але адначасова, як Тувім, як некаторыя іншыя скамандрыты, ён як бы пазначае эпоха як бы паэтычнай сур'ёзнасці, уздыхаў, містычных пароў маладой Польшчы, пачынаецца заангажаванне ў сучаснасць, пачынаецца працэс дэмакратызацыі літаратуры, у тым ліку паэзіі, што праяўляецца ў гульні з стылямі, з сленгамі, з прафесійнымі аргатызмамі, з усімі праявамі мовы як жывога арганізма, які расце, развіваецца побач з намі. Невыпадкова я цытаваў вам, што Сланімскі – гэта сведка і дзіця незалежнай Польшчы. Пра гэта для яго вельмі і вельмі важна. Сланімскі, як мала хто, літаратурацэнтрычны паэт. Некаторыя гавораць пра ягоную неадукаванасць, пра ягоную непісьменнасць. Злыя языкі, маючы на ўвазе, што ён не скончыў сярэдняй школы і не скончыў універсітэту. Ён быў самавукам, ён быў аўтадыдактам. Разам з тым ён вучыўся на улюбёных Міцкевічу і Норведзе, вучыўся на Прусе і Жэромскім.
пагадзіцеся, не кепскія ўзоры для пераймання. І часам літаратура цэнтрычна глядзіць на свет. Знамёна геніальнасці, дазволю, мы казалі пра пачуццё гумару, дазволю сабе іранічны, гумарыстычны, самарэкамендацыйны верш Сланімскага. Coś Sokratesa w sobie znajduje kiedyś badał. Niewiele bowiem pisuje, a dużo opowiadał. Z Henrykiem Heine także mam coś wspólnego, co się poznaje momentalnie po specyficznym nosie. Z Żanem Jakubem Rousseau łączy mnie moc szczegółów. Mam pociąg do włóczęgi i braknie mi skrupułów. Ze starym Rable zaś jestem w tym samym stylu. Od mała bowiem zdradzam skłonności do paszkwilu, jak boski Leonardo wśród wielu swych afektów. Czuję leciutką słabość do młodych architektów. Z Verlainem mamy wspólne skłonności i znamiona, bo on też był w zatargu z kodeksem Napoleona. Rzuciłem średnią szkołę, równie jak Szekspir wielki, jak Edgar Allan Poe nie stronie od butelki, jak Homer nie dowidzę, lecz w pierwszej już młodości wyraźnie w sobie widzę znamiona genialności. Мяркуйце самі сябры, колькі ў гэтым самаіроніі, а колькі злёгку за іроніяй прыхаванага самалюбавання, адзнакі геніальнасці. Я сам сабе раз-пораз нагадваю Сократа. Пісаць не маю часу, а балбачу заўзята. Мне ў спадчыну ад Гайне нямала засталося, што пазнаецца ў момант па характэрным носе. І ад Руссо, Жан-Жака мне штосьці перапала. Дарогі вабяць моцна, сумленне мучыць мала, як Франсуа Раблея быў злы яшчэ з пялюшак, калі адмочваў жарты не для дзявочых вушак. Як боскі Леонардо агораў шмат праектаў, хоць замінала схільнасць да юных архітэктараў. Усё як у Верлен, павага да абсенту, а грамадзянскі кодэкс зняважаны дашчэнту, бо як Шекспіру школу было закончыць цяжка. Як Эдгар, ён жа Алан, табе малюся, пляшка. Мой зрок, як у Гамера, ты маю шмат натхнення спазнаць сябе самога і убачыць рысы гень. Гэта, так бы мовіць, запішам паэту на экспрэсіянізм рахунак, а на парнаскі наступнае, што вам зараз працытую. Дарэчы, пакуль цытую у новых уласных перакладах. Сланімскага перакладалі, мне здаецца, незаслужана мала і ад выпадку да выпадку, як ввогуле з камандрытам з добрымі сістэмнымі перакладамі не шанцавала. Можа, з выняткам Тувіма, якога Васіль Сёмуха перакладаў. Вось жа, буду цытаваць крышачку Максіма Танка, буду цытаваць крышачку Олега Лойку. Але гэта даслоўна па некалькі перакладаў старых майстроў. Так што большасць цытаванага я рыхтаваў да сёння і упершыню сёння чытаецца. Як, напрыклад, верш, які называецца «Крыж паўднёвы», і ёсць парнаствам такім у літаратуры. Паэт як бы разбурае кліше новай Польшчы, ствараючы наўзамен уласныя кліше. Паэт спрабуе быць стрыманым, непразмерна пафасным, так бы мовіць, на літаратурных катурнах, каб у апошняй страфе стварыць свае уласныя катурны. Так бывае.
Nieprawda jest, że piłem w portowej szynkowni. Kłamałem, kiedy mówił, że Bóg na mnie woła. Nie szedłem nigdy nocą w blasku smolnym głowni i nie spotkałem nigdy diabła i anioła. Kochać długo, zbyt silnie nie jest w mojej mocy. Nienawidzieć nie umiem, przyznaję otwarcie. Nie przepłakałem nigdy jeszcze całej nocy, ani życia na jednej nie stawiłem karcie. Nigdy nie miałem w ręku kielicha z goryczą i nikt do serca prosto mi nie wbijał noża, lecz zasłuchany w słowa melodię zwodniczą, zabłądziłem w pustynię dalekie bezdroża. Oderwany od życia, życiem zachłyśnięty, niebiosa wiąże z ziemią kłamliwymi słowy i dźwigam ciężar wielki, a tak niepojęty, zimny, obcy, daleki, jak kryż południowy. Памятаеце, Шекспір. Не абы хто для Сланімскага, ён все абяцаў сабе і шмат каму, выдаўцам, рэдактарам перакласці шекспіраўскія санеты. То есть гэты тэкст зроблены ў прынцыпе як славутыя любоўныя санеты Шекспіра, дзе ён спачатку разбурае каноны, скажем, жаночай прыгажосці. Помніце, вочы не нагадваюць зоры, а вусы каралі, каб потым такі знайсці літаратурны новы спосаб прызнацца ў каханні. Тут тое самае разбурэнне штампаў, каб зрэшты пабачыць. Няпраўда, што ў шынках я выпіваў прыморскіх, што голас Господа мне чутны ў гамане. З паходні ўначы не вёў паўстанцаў дзёрст. Ні д'ябал, ні анёл не спакушаў мяне. Занадта пакахаць не ўмеў я, а ці варта? Нянавісцю гарэць вялікая цана. Ні разу ўсё ў жыццё не ставіў я на карту і не праплакаў я ні разу да віна. Бо не падносіў лёс мне келіха з гаркотай, і нічыя рука не ўбіла ў сэрца нож. Ты звабнай музыкай заслухаўшыся ў потай, далёка ад зямлі, блукаю босанож, разлучаны з жыццём і навякі з'яднаны, вузлом хлуслівых слоў, звязаўшы дол і выш, нясу далей цяжар, нябачны і нечуваны, высокі і чужы, нібы паўднёвы крыж. Малады Сланімскі, як будучы з камандрыта, каб з'явілася гэтая група, спатрэбілася некалькім таленавітым варшавянам пазнаёміцца і ўсвядоміць сябе як голас новага пакалення. Мусіла з'явіцца літаратурная кавярня «Пікадор» з сваімі прота-паэтычнымі слэмамі і батламі, з публічнымі эфектнымі чытаннямі. За грошы наведнікі кавярні плацілі, як плацілі і за дадатковыя паслугі з боку паэтаў. Персанальнае падпісванне вершаў і кніг, аўдыенцыі, размовы. У нейкі момант да таленавітых скамандрытаў далучаліся паплечнікі, мастакі, мастачкі, акторкі. І у нейкі момант да сярод скамандрытаў з'явілася Марыя Морска, фантастычная акторка, вельмі прывабная жанчына з характэрным голасам і вялікімі, бязмернымі вачыма, дзе гэтая ўся літаратура магла патануць. Морска была слынная непараўнальнымі чытаннямі паэтаў скамандрытаў на іх выступах, на іх перформансах. Морска слынная як фам-фаталь, як жанчына, якая разбіла сэрца Сланімскага, якой ён у сваю чаргу
разбіў сэрца. Знаўцы, сведкі гавораць пра узаемнае ўсё-такі каханне, але яна некалькі гадоў як замужам удала і комфортна за паспяховым творчым чалавекам і таксама не жадае нічога ў гэтай сітуацыі мяняць. Таму у жыцці маладых людзей прысутнічае прывід, які перыядычна вяртаецца, прывід размоваў «давай застанемся сябрамі». Паглядзіце, як пра сур'ёзнае, як пра балючае можна апавядаць несур'ёзна. Можна апавядаць іранічна, як на мяне фантастычны верш о пэвным прыячэлю. Ён мае ўсе адзнакі эстраднасці, хуліганства, разам з тым такой лёгкай светскасці, іранічнай дыстанцыі, але сапраўдны боль, мне здаецца, можна праз гэта побачить и отчитать. Mój drogi, prosiłaś cicho, patrząc mi w oczy nieśmiele. Będziemy żyli ze sobą naprawdę jak przyjaciele, lecz przyjaźń taka na pewno skończy się później czy prędzej. Bo cóż mi to za przyjaciel, co nie pożyczę pieniędzy i musi wracać do domu, gdy bije 10 godzina. I cóż mi to za przyjaciel, który nie pije wina? A cóż mi to za przyjaciel, co nie wychodzi bez matki, ma wachlarz, pióra na głowie i jada tylko pomadki? I cóż mi po przyjacielu, który ma parę warkoczy i ma najsłodsze usta i najpiękniejsze oczy. Пра аднаго сябра. Любы мне прашаптала голасам поўным лагоды: давай мы адгэтуль будзем з табой сябраваць заўсёды. А я на такое сяброўства у смутку гляджу і адчаю. Бо што гэта мне за сябар, што грошай не пазычае? І мусіць дамоў о 10 ісці з гулянкі ў нядзелю. Бо што гэта мне за сябра, які не нап'ецца ў бэлю? Бо што гэта мне за сябар, які не кроку без мат, і носіць веер і пёры, і есць адны шакалад? Бо што гэта мне за сябар, што цвеліць косамі уночы і мае салодкія вусны, і мае каханыя вочы? Адным з сродкаў ад разбітага сэрца здаўна лічыцца далёкае падарожжа. У сярэдзіне 20-х Антоній Сланімскі здзейсніў некалькі такіх падарожжаў. Адно ў Бразылію, адкуль фантастычныя, правакатыўныя, вельмі смешныя рэпартажы пісаў, дзе было больш яго самога, чым Бразіліі. Чытачы захапляліся гэтым, але не маглі яму гэтага дараваць і зразумець гэтага феномена. А феномен паэт глядзіць на свет лірычна праз прызму уласнага я. Другое падарожжа у Палестыну, падарожжа па міннай тэрыторыі, скажем так, сваёй ідэнтычнасці. І вось адзін з тэкстаў, яго нават дзіўна сёння чытаць, дзіўна дазнавацца, што ён не ваеннага часу ці не пасляваеннага часу. Дзіўна дазнавацца, што ён яшчэ даваенны, міжваенны. Так, намацвае вельмі важную тэму, якая потым лініі лёсу Сланімскага выяўляецца. Знаходжу і цытую вам. Розмова з родакім.
шмат хто з сапраўдных творцаў чапляў гэтую тэму. Помніце з Міміно у Данэлі іншая эпоха і мова, выпадковая тэлефонная размова. Звоніць герой у Тэль-Аві, а трапляе у Тель-Авів. І ён, грузін, з грузінскім еўрэем-эмігрантам разам спяваюць, а той плача пра страчаную радзіму. Штосьці такое намацаў і Сланімскі у сваім творы. Стары жыд мне запытаў коло Явskiej брамы: ogród Saski jest jeszcze? Ciągle taki sam. Jest fontanna przy wejściu od czystej ulicy. Tam sklep z wodą trzymali dawniej cukiernicy. Wszystko jest tak jak dawniej. Fontanna i kioski. Tylko stoi tam jeszcze książę Poniatowski. Poniatowski? Polskie wojsko? Jak to się mówiło? Nie wiem, jak tam teraz. Dawniej dobrze było. Ja jestem trochę słaby. Jak ja się poprawię, ja chcę jechać. Ja pragnę zamieszkać w Warszawie. Nawet mam tutaj kupca. Jak się wszystko sprzeda, to może będzie dosyć. Tylko syn mi nie da. On bardzo wykształcony, też nazwisko Lewi. Jak ja mówię o Polsce, on nic z tego nie wie. Ja mu mówię, tłumaczę sam, jak tylko umiem. Przecież tam jest Warszawa. To on nie rozumie. Размова з земляком. Стары яўрэй спытаў мяне ля Явскай брамы: як там саксонскі сад, ці ўсё яшчэ той сам, стаіць яшчэ фонтан каля ўваходу з чыстай. Кандытар наліваў з сыропам мне і чыстай. Усё як было, фонтаны і кіёскі. Цяпер там на кані каменны Панятоўскі. Так, войска польскае, я помню з маладосці. Не знаю, як цяпер, а колись было штосьці. Я трохі ўжо слабы і ўсё-ткі неўзабаве вярнуўся, бо пажыць хачу яшчэ ў Варшаве. Знайшоў пакупніка, усё прадам і досыць. Было б на пераезд. Ты сын застацца просіць. Тут гадаваўся ён, а я вучыў малога. Кажу, што мы адтуль не цяміць нічога. Кажу яму, што ён сын польскага яўрэя і што Варшава там, а ён не разумее. Вось жа, уласна, мы падыходзім да намацваем галоўны нерв творчасці Сланімскага, дзе гэта ўсё перастае быць лёгка, іранічна, смешна, а робіцца балюча, а робіцца... Зрэшты, не ведаю, ці валодаем мы паніційным апаратам, каб гэтыя рэчы з эмацыйнага боку раскладваць. З ідэалагічнага боку адзначу тут, што дзесяцігоддзямі у Сланімскага трыбуна, левага ліберала, паляк і габрэй, якому залежыць на супольнасці гэтых рэчаў, на Польшчы шмат культурнай, на Польшчы шмат аблічнай, на Польшчы егілонскай, як кажуць даследчыкі, ў адрозненне ад розных эндэцкіх, правых, кансерватыўных, нацыяналістычных канцэпцый краіны Польшчы для палякаў і гэтак далей. Па меры таго, як у краіне згушчаюцца нацыяналістычныя настроі, Віжынскаму Сланімскаму перастае быць смешнай
часам ён пачынае сабе сур'ёзнейшыя інтанацыі дазваляць. Вось на рубежы 37 і 38 у ягонай і наогул скамандрыцкай трыбуне, у ведамосцях літарацкіх з'явілася публікацыя верша «Две ойчыны». Насуперак назве гаворка, канешне, ідзе не пра дзве краіны, а пра адну і тую самую Польшчу, якая вельмі і вельмі розніцца ў правых і левых оптыках і канцэпцыях. Две ойчыны. В твоей ойчызне каркіще згіна przed każdą władzą. Dla zwyciężonych wzgarda i ślina, gdy ich na rzeź prowadzą. W twojej ojczyźnie, gdyś hołdy składał przed obce trony, ojczyźnie mojej, jeśli kto padał, to krwią zbroczony. W twojej ojczyźnie do obcych wierze Bóg się nie zniży, moja ojczyzna, świat cały bierze w ramiona krzyże. W twojej ojczyźnie sławnych portrety, dom w etażerce. W mojej ojczyźnie słowa poety poprawne w serce. Chociaż ci sprzyja ten wieczór mglisty i noc bezgwiezdna. Jakże mnie wygnasz z ziemi ojczystej, jeśli jej не знаешь. Перад перакладам скажу пра рэзананс гэтага твора. Не кожны дзень творца за сваю творчасць атрымлівае па мордзе, і то даслоўным, так бы мовіць, чынам. Сланімскі ўсё жыццё іранізаваў: я англафіл, усё на мне ангельскае, і боты, і шкарпэткі, і кашуля, і пінжак, толькі морда жыдоўская. Як толькі з'явіўся гэты верш, у Сланімскага зазваніў тэлефон, і некто Зыгмунд Іпахорскі запрасіў на сустрэчу пагаварыць пра літаратуру. Пісьменнік прызначае гэтае спатканне ў кавярні Зімянскай, дзе бачыць гэтага Зыгмунта, польскага патрыёта, накручанага ў таварыстве трох дзецюкоў, які кідаецца на яго, б'е ў твар, крычачы: гэта табе, вось табе за дзве айчыны. Такая гісторыя. Сланімскі хапаецца за крэсла, афіцыанты, кельнеры расцягваюць бойку, а потым акцыя салідарнасці стыхійная, все-таки польскае грамадства спраўдзілася з добрага боку. Увесь час надрываецца тэлефон, прыходзяць лісты, тэлеграмы, кветкі, якія дасылаюць сімпатыкі, сябры, паплечнікі. Раздаюцца галасы салідарнасці не толькі ад аднадумцаў, а часам і людзей, якія ўсё жыццё полемізавалі з Сланімскім, з выданняў правага кшталту. Карацей, грамадства з'ядналася на глебе з салідарнасці з чалавекам, які пацярпеў за свабоду слова. Але хай яно гучыць па-беларуску, тым больш праблематыка вельмі і вельмі актуальная. Прынагодна хочацца падзякаваць сённяшняй Польшчы, якая ёсць, хутчэй, егелонскім разуменнем сябе, дзе знаходзіцца прастора для тых, каму сёння горш, той, хто сёння патрабуе дапамогі і атрымлівае. Дзякуй, дарагія польскія сябры, за салідарнасць, за нашу і вашу
свабоду, дзве айчыны. Твая айчына ля ног улады згінае шыю. Караным смерцю няма спагады, бо ўсім чужыя. Тваёй айчыне уся моц земная дае за руку. Моя айчына ад ран канае крыві на бруку. Ад чужаніцы у тваёй айчыне замкнулі сэрца. Маёй айчыне увесь свет, што гіне адзінавер. Твая айчына у рамах твары, тамы у музеі. Моя айчына паэтаў мары у сэрцах сее. Твая айчына палае гневам у ночы грознай. Ты немагчым прагнаць мяне з маёй адрозы. А потым здараецца тое, супраць чаго гучна, з гучным крыкам, як бы паўтараючыся, папярэджваў Сланімскі. У Еўропе запаноўвае фашызм, і ён, як шмат хто іншы, мусіць уцікаць з радзімы. Немцы, нямецкія нацысты не пыталіся, кім ён адчувае сябе, еўрэем ці палякам. Таму герой, як і Тувім, як і шмат хто, апынаецца ў эміграцыі, спачатку у Францыі, а потым у Лондоне, дзе правядзе шмат гадоў. Вось жа французскі тэкст, які я адразу па-беларуску вам агучу. Вы пазнаеце гэтую грушу, якая там з'яўляецца. Яна з пана Тадэуша, з міцкевічскай інвакацыі, з уступу да паэм. Зрэдку на мяжы, каб сэрца лад узрушыў. Зялёнай вартаю ціхуткі шэпт і грушу. І зразумела, пляц Дель Альма – гэта месца ў Парыжы, дзе раней, пастаўлены Фернанам бурдэлем, стаяў помнік Міцкевіча. Потым яго крышачку перанеслі ў бок дрэвы. Ведаю веліч вашую дрэву у Фонтэнбло. Золатам золку сыплеце мне вы з кронаў святло. Покуль шукаю сэрца падоль, памяць штодзень, роднай ігрушы, роднай таполі кідае цень. Гэтак прарочыў вершы і лёсы нам нездарма. Той, хто за ўсіх нас моліць нябёсы з пляц Дель Альма. Ведаю веліч вашую дрэву у Фонтэнбло. Зяеце, нібы летняй залевы срэбнае шкло. Ды не сказаў мне важныя рэчы, вучань святла. Дрэвы французаў цуд паражнечы, зыркае мгла. Веру далёкім, спраўджаным дрэвам, што над зямлёй шчырую радасць зацягваюць спевам. Здраду петлёй. Яшчэ адна рэч, як бы парадаксальнасць паэта часам аж збівае з ног. У запале палемікі з агрэсіўнымі кансерватарамі вучань Уэлса, ліберал, скептык, касмапаліт Сланімскі марыць пра такую Польшчу, якая б ядналася як бы з усім чалавецтвам, прынамсі марыць пра злучаныя штаты Еўропы, ці не Еўрасаюз, ягоная спраўджаная мара. Але і сённяшнія слабасці гэтага Еўрасаюза таксама вынікаюць з ідэалізму мроіцаў, якія празмерна абганяюць свой час у сваіх прыўкрасных марах. Паглядзіце, здавалася б, назва здольная абразіць, і першая палова верша наўмысна
правакатыўна, палемічна завостранага, напісана так, каб не пакінуць, каб пайшлі плямы, нейкай абразы, сціснуліся кулакі, а потым паэт выдатна тлумачыць свае намеры. Mówią o Polsce silnej. Już dziś liczą sztaby, jak ją ziemią okopać, oprzeć na bagnecie. Lecz ja, wybaczcie bracie, pragnę Polski słabej. Jak pragnę, ja pragnę Polski słabej. Lecz na takim świecie, gdzie słabość nie jest winą, gdzie już nie ma warty, ryglów u bram i nocą dom bywa otwarty, gdzie dłoń nie utrudzona okrutnym żelazem i gdzie granica wita tylko drogą wskaza. Про Польшчу моцную военный штаб вяшчуе, каб нашы ваяры чужых перамаглі. Прабачце мне, браты, бо моцнай не хачу я, бо жыць хачу слабой. Ты на такой зямлі, дзе слабасць не віна, дзе крат няма на браме, дзе верыць у сяброў прынята між сябрамі, дзе не чакаюць мур, штыкі і бліндажы. Адно указаць дарогой на мяжы. Зноў вельмі і вельмі хочацца жыць да такога жыцця і вярнуцца да такой рэальнасці, пра якой у непростыя часы лонданскай эміграцыі мроіць Антоні Сланімскі. А потым было вяртанне ў сацыялістычную Польшчу, вяртанне, за якое давялося заплаціць. Найперш 5 гадамі кан'юнктуры, на якую паэт паддаўся. Так ён атрымаў некепскую кватэру ад улады, спачатку на кракаўскім прадмесці, а потым на алеі Рушу, тым самым доме, дзе таксама вярнуўшыся ў сацыялістычную Польшчу, раней за яго жыў Канстанты Ільдэфранц Галчынскі. Мэтай, цэной было некалькі падпісаных дакументаў, некалькі напісаных вершаў і памфлетаў, за якія сёння можа быць неёмка. Як можа быць неёмка вот за такую, скажем, агітацыю, якую я прачытаю у перакладзе Максіма Танка да чытача. Ідзі за гэтай песняй, якая шмат прайшла заблытаных дарог з пачатку майго веку, змагалася з сабой, пакуль перамагла справа чалавека. Бо песню хай яна ўзнялася да нябёс, калі пачне гучаць хлуслівым словам, патрэбна, як руку, у якой не так зраслася кость, ламаць нанова. Як вам такая сацыялістычная рыторыка у колішняга уладара думак Сланімскага? Яго спрабуе выкарыстаць улада. Ён робіцца такой трыбунай, сёння актуальная таксама тэма, агітацыі эмігрантаў, якіх запрашае вяртацца ў новую сацыялістычную Польшчу, а эмігранты шчэраць зубы ў адказ і абражаюць паэта, і былыя сябры ператварыліся ў ідэйных ворагаў. Памфлет, які Сланімскі «Іронія лёсу» піша супраць Чэслава Мілаша, асуджаючы яго эміграцыю ў 51 годзе. Ён
які вяртаецца з Лондану ў сацыялістычную Польшчу, асуджае чалавека, які выбраў свабоду і застаецца ў Францыі ў 51-м. Трэба сказаць, што Мілаш ашчэрыць зубы ў адказ і дасць старэйшаму калегу адлуп, але выбачыць і да канца жыцця захавае найсімпатычнейшае стаўленне да Сланімскага. А потым будзе яшчэ адно аблічча Сланімскага, пра якое варта немагчыма не сказаць, хоць я ўжо ў цэйтноце і вычарпаў ваш час, шаноўныя слухачы. Гэта Сланімскі, які пачынае, ну, спачатку ён узначальвае ў 56-м годзе саюз пісьменнікаў у Польшчы і 3 гады там руліць і спрабуе як бы змагацца з цэнзурай, спрабуе пашырыць тэрыторыю свабоды слова. Менавіта ў часы Сланімскага пачынаюць з'яўляцца раней забароненая замежная літаратура па-польску. Менавіта ў часы Сланімскага дэбютуе нарэшце Збігнев Герберт сваімі кнігамі «Струна святла», «Пёс Гермес» і «Зорка». З'яўляюцца згаданыя тут уже непрычесаныя думкі Леца, з'яўляецца сапраўдны, адбываецца сапраўдны паэтычны дэбют Шымборскай «Гуканне да Еці» і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Сланімскі збірае подпісы, з'яўляецца знакаміты ліст 34, а потым ліст 59, дзе рызыкуючы вельмі стары ўжо чалавек, аднак жа выбірае свабоду і робіцца маральным аўтарытэтам для маладзейшага пакалення паэтаў, філосафаў, інтэлектуалаў, якія яго абагаўляюць. Калі не абагаўляюць, то сапраўды лічаць мэтрам і маральным узорам. Можа быць, апошняя на сёння цытата з яшчэ зняверанага Сланімскага. Бывалі ў яго сітуацыі разгубленасці, унутраных сумневаў. Думаю, што з гэтых настрояў нараджаецца яго жаданне вярнуцца ў Польшчу, бліжэй да слухачоў, бліжэй да людзей, якім тут і цяпер ён можа быць карысны. Але гэта яшчэ лонданскі верш. Як панявераны святар ля алтара укленчвае, і ўсё ж малітвы святара не падымаюцца ў нябёсы боскай сілай, а дураць вернікам развагаю бяскрылай. Вось так я ў роспач падманваю паперу святымі словамі, якім ужо не веру. Пішу рэлігія, ды кніжнае стагоддзе мне сведчыць пра маю ж прыроду, смех ды голь. Ледзь напішу прагрэс, як зменлівая плынь, падзеяў на вачах у невараце гіне. Пішу жыццё, але матэрыі жывой, імгненне прамільгне і знікне пад травой. Запісваю любоў і розум. Ці магчыма, каб не далі святла, ды змрок перад вачы. І выгнаць не магу цямрэчы з-пад павек. Тану і хапаюся за слова чалавека. Тану і хапаюся за слова чалавек у сітуацыі, калі ўсе іншыя словы чарговы раз выяўляюцца пустымі абгорткамі і здраджваюць нашым надзеям на нашыя каштоўнасці, на чалавечы розум, на чалавечую еднасць, на свабоду і гэтак далей. Што ж абарона чалавечай годнасці ў цёмныя часы і на апошняй тэрыторыі. Гэта пра Сланімскага, гэта пра нашага героя. Што ж, застаецца пажадаць, каб і сёння у нас было каго паслухаць, кім
натхніцца, зайшоўшы ў кавярню, дзе чалавек, седзячы насупраць, проста так мог кинуть, скажем, такое. Это ў сацыялістычнай Польшчы глыбокай. Камуністы як цар Мідас, толькі наадварот. Той да ўсяго, ўсё, да чаго дакранаўся, рабіў золатам, а гэтыя ўсё, да чаго дакранаюцца, робяць гаўном. Даруйце за экспрэсіўнае словечка. Паэт, які мог параіць Мілушу, скажу як стары еўрэй, як мага даўжэй сядзі за мяжой у непростай сітуацыі маральнага выбару. Чалавек, які заўсёды мог даць параду, чалавек, які ведае, што такое, калі на горла свабодзе слова наступае цэнзура, чалавек, які не дачакаўся некалькіх уласных кніг, уже будучы прывілеяваным у сацыялістычнай Польшчы, бо сказаць вострае слова і натхніць ім іншага выявілася важнейшым, чым кан'юнктура. Што ж, чытайма, думаем, робім свой выбар, ведаем, што жывучы раскіданыя па свеце, жывем дзеля вяртання, але вяртання з незмарнаваным часам. Дзе б мы не апыналіся, вучым культуру тых гарадоў і краінаў, дзе мы ёсць. Калегі ў Польшчы, чытаем па-польску, перакладаем і па-ранейшаму у часы, калі так ахвотна будуюцца муры, будуем мосты, верым у чалавека, у чалавечы розум і здаровы сэнс. Любой сітуацыі, калі не ведаеце, як сябе паводзіць, паводзьце сябе прыстойна. Антоній Сланім. Всяго добрага і да сустрэчаў на прасторы польскай культуры.